Ведаеш, сёння я стаў на вагі. І аказалось, я скінуў амаль кіло за тыдзень. Я не тлусты. Гэты выгляд так лічыць, што ён можа распускаць рукі, калі яму ўздумаецца. Мілі, любая, ты ў парадку? Так, проста сутыкнулася з былым. Оу. Ён проста казаў, што цяпер у яго ёсць грошы, светлая будучыня і большы член. Чакай, што? Раз, калі я бачу яго тупы твар, так і хочацца. Якога хера вы тут расшумеліся? Кліент на лініі. Прабачце, сэр, я прыбяру. Што гэта? Даследавання навуковыя. Расстаў усё як было па альфабету. Добра, ці правільна я зразумеў? Для гэтай працы нам не трэба ісці на зямлю. Правільна, у гэтым няма неабходнасці. Я хачу сустрэцца з вашай камандай у маім маёнтку. Хочаце, каб мы забілі кагосьці ў пекле, бо, павінен сказаць, мы такім больш не займаемся. Я раскажу ўсё на сустрэчы. Гаворка пра справу, якая, я ўпэўнены, будзе вартая вашага часу. О, як злавесна. Файна, усяляк, які адрас? Пра вашу транспартыроўку я ўжо паклапаціўся. Што гэта за нахер? Сатану вам у сраку, хопіць ламаць сцены, у нас ёсць дзверы! Мае даследаванні! ІМП? Сюды, калі ласка. Сэр, што адбываецца? Не хвалюйцеся, просто нейкі важны багаты хер хоча нас наняць. Сэр, не думаю, што гэта добрая ідэя. Усё будзе добра, варушыце азадкамі. Гэта бяспечна? Не хвалюйцеся, мы прафесіяналы! Будоўля. Не Мафія Таун. Ненавіджу гэтае месца. О так, гэта ж твае родныя мясціны, так, Мокс? Так, на вялікі жаль. Я вырас прама там і пакляўся, што ніколі не вярнуся, што ж, куды мы ляцім? Бліц. З кім ты сказаў, будзе сустрэча? Не ўпэўнены, нейкі багацей, які хоча абмеркаваць справу ў сябе дома. О, не. Вось і ён, мой хлапчук. Ідзі сюды і абдымі свайго тату. Тату? Толькі Моксі можа мяне так называць. Астатняе плаціце. Народ, гэта мой бацька, Крымзан. Сэр, гэта мой босс Бліц. І моя... Мілі, яго жонка. Якая прыгожая ў цябе жонка. Мокс, дзе ты хаваў гэтую мілую цукерачку? Упэўнена, ён бы нас пазнаёміў. Урэшце рэшт. О, вядома. А ты, мусіць, Бліц, з бязгучным О. Так? Чуў шмат цікавага пра цябе і твою працу. Сапраўды? Што за дзярмо там Моксі пра мяне наплёў? Я цябе заб'ю нахер, Моксі, не злуй мяне, блядь! Не, толькі добрае. Здаецца, ты стаў даволі знакамітым, малы. Сапраўды? Ха! Ну, думаю, прыйшоў час усім прызнаць мой талент. Вось гэта настрой. Ну, спадзяюся, вы прагаладаліся. Мы прыгатавалі вам цудоўную вячэру. Гэй, Любы, чаму ты не знаёміў мяне з татам? Ну, ведаеш, просто не было... Гэй, вы двое! Шпарчэй, пакуль не астыла. Слухай, Мілі, пагаворым пазней. Дык, Бліц, ты заўсёды быў кілерам? Не заўсёды. Доўгі час я выступаў у цырку.
Шоу-бізнес, там крутятся добрые гроши. Что мы тут робим? Сэр, Моксі, де твої манери? Ти ж ведаєш, ніяких справ до вечери. До того ж, ми чекаємо ще одного гостя. Уху, що як то, совщики? Час? Чекай! Що? Ти його ведаєш? Пам'ятаєш белуха, про якого я казала? Здається, у мене сьогодні два великих сексу-з'єднання. Ось гэта пощастило. Ти так само з ним зустракався? Ха, так, нічого такого, але я звичайно перетрахиваю полову людей, де б я не був. Ви, блядь, здекуєтеся? Ёсць нехта, хто трахнув вас обоїх? Гэта было вельмі давно. Але я ўсё памятаю, ніби гэта было учора. Ти, мафіёза-пачатковець. Я, хвацкі надзвычай сексуальны граміла. Гэта было нібы наканавана зоркамі. Ха! Моксі ў мафіі, вось гэта насмяшыў. О, блядь. Ти ніколі мне гэта не расказваў. Я не люблю гаварыць пра гэтую частку майго жыцця, але... Я сустрэў Чаза падчас прыняцця ў сям'ю. Нашыя вочы сустрэліся з розных бакоў залі. У ім было нешта асаблівае. Штосьці такое магнетычнае. Скажи бацьку, што гэта прадавец. Увесь час думаю пра цябе. Моксі, давай патрахаемся. Прайшло 84 гады. Гэта не з фільма пра карабель. Хоць штосьці з гэтага было праўдай? О, так. Але ён прапусціў пакрытую семем частку. Усяляк. Усё змянілася, калі мы пайшлі на рабаванне. Дык, за што закрылі? Добра, не ў настроі размаўляць. Я бліц, о, бязгучнае. Упэўнены, мы з табой добра паладзім. Дык за што, што зрабіў, з кім важдаўся? Ты выглядаеш як той, хто добра валодае зброяй і можа страляць у офісе. Спадзяюся, што гэта так, бо ў мяне ёсць план, як выбрацца з гэтай сметніцы, але мне патрэбная дапамога. Дапаможаш? Мне трэба да дачкі. Няня мяне заб'е, калі я хутка не вярнуся і... Калі я завязаў, я больш не азіраўся назад. Ну, як ты сказаў, гэта было вельмі даўно. Я, блядь, заб'ю цябе! Што за нахер, шалёная сука? Гей! Спакойна. Ты памрэш, курва! Вячэра гатовая. Неяк тут агрэсыўна няўтульна. Хочаце ведаць, навошта вы тут? Так, у чым справа? У сэнсе вы ведаеце, што мы забіваем людзей на зямлі, так? Звычайна мы не заключаем кантракта на мясцовых, таму... Калі хочаце мець справу з намі, вам трэба... Я не хачу мець справу з ІМП. Я хачу мець справу з Моксі. Мной? Так, малы. Я выклікаў ІМП, каб ты пэўна прыйшоў. Таму што... мы прымаем Чаза ў сям'ю. Што? З якога часу, абы хто можа далучыцца да сям'і? Ды добра, Мокс. У цябе былі абавязкі, якія я ўзяў на сябе, калі ты сышоў. Цяпер час палегчыць маю ношу. Стоп! Ты ж заўсёды яго ненавідзеў. Ну, я не ведаю, ці сапраўды я яго ненавідзеў. Ты назваў яго адзіночкай каніёбам і казаў, што ў нас бабскі лад жыцця. Так, я памыляўся. Цябе даўно не было, Мокс. Людзі мяняюцца. І час таксама. Так, я вырас, пасталеў. А нядаўна я абагаціўся. Але ў асноўным, вядома, пасталеў. А, добра, дык нейкі каніёп раптам займеў троху грошай, і гэта варта таго, каб марнаваць наш час? Но ва мне поўны камплект. Але разумееце, пра што я?
У мяне вялікі хер. Якое дачыненне гэта мае да Моксі? Заўтра будзе цырымонія. Моксі афіцыйна адмовіцца ад сваёй долі ў арганізацыі. А затым зможа вярнуцца да ігнаравання сваёй сям'і колькі захоча. Можа, ён бы не ігнараваў сваю сям'ю, калі б яны не прымушалі яго важдацца з нікчэмным акулазубым выбляткам. Так, слухайце, расслабцеся. Я ведаю, што напружанне сёння было высокім. Таму, чаму б вам не застацца на ноч і не адпачыць? Заўтра будзе цырымонія, і тады вы зможаце сысці. Я падрыхтаваў вам пакоі. Так, сэр. Мокс! На пару словаў, Моксі. Дай мне хвілінку, мілі. Хутка буду. Дык, лічыш, што цяпер ты лепей за нас усіх? Што? Падыдзі. Я не разумею. Думаеш, можна проста сысці з сям'і і ніколі не вяртацца? Моцна памыляйся, Мокс. Насамрэч, ты толькі ў адным меў рацыю. Гэты ганарысты абоссыш у сям'ю не войдзе. Хіба толькі жаніцьбай. Жаніцьбай? Але хто з ім? А сам як думаеш? Сям'і патрэбны яго грошы. І прыйшоў час, калі твая нікчэмная задніца чымсьці прыдалася. Сэр, я ўжо жанаты. Я не магу... Думаеш, мне не пасраць на тваё прыкрыццё? Ды кінь, Мокс. Я нават паклапаціўся, каб перарабіць дом больш даспадобы такім, як ты. Чакай, што? Па-твойму, я такім захапляюся? Што? Хіба не такое дзярмо любяць геі, га? Добра, па-першае, тата, я бісексуал. Так, гей! О, ды блядь. Па-другое, я не ведаю, якой трэба быць арыентацыяй, каб гэта спадабалася. Ха, тут члены на сценах. О, як гэта, блядь, забаўна. Паглядзі на мяне, малы. Так ці інакш, ты будзеш рабіць тое, што я, чорт вазьмі, скажу. І пярэч мне. Хай гэта будзе урокам, Моксі. Вось што бывае, калі мне пярэчаць. А цяпер марш у ложак, Моксі. У цябе заўтра важны дзень. Так, сэр. О, і Мокс. Калі будзеш са мной спрачацца, цябе і тваю маленькую прыгажуню павязуць дадому па частках. Капіш? Так, сэр. Чакай! А чаму мы не ў... Крэмсон хоча, каб вы жылі ў асобных пакоях. Чаму? Моксі! Гэта ўсяго на адну ноч, мілі. Усё добра. Мокс, ты ў парадку? Я ў парадку. Калі ласка, не хвалюйся, мілая. Можаш дзяліцца са мной усім, чым заўгодна. Праўда? Так. Усё нармальна. Мы каманда, Мокс. Гэта проста мой тата. Усё добра, праўда. Заўтра ўсё скончыцца. Добра. Я кахаю цябе. І я кахаю цябе. Добраноч. Што за... Нахуя?
Як тобі новий інтер'єр? Просто йди отсюль. Да ході, Макс. Ранее нам было тут так весело, пам'ятаєш? Я женатий час. І навіть коли б не був, я б ніколи... Ніколи що? Не дав звозить тебе у Сперматаун? Ти такий агідний. Просто покинь мене уже. Я ведаю, чого ти хочеш більш за все, Моксі-Поксі. Як на конт сексуально зарадженого, музичного номера, гей. Ти завсюди їх любив. It's Chaz time. Moxie, I see you looking at you, wondering when I'm gonna crack you open like a walnut. And the answer is soon. Now I'm feeling what you're feeling, and I'm feeling that you wanna feel my feelings and feel the feel. You feel me? Saxophone, yeah. So let me get a little something off my chest while I blow a hot emotional load onto yours. Moxie, feeling foxy, wanna get a good taste of your moxie. Well, I got 20 tickets to Pleasureland. Oh, baby, well, come down here and have your way, yeah. With my sensual body, yeah. So naughty. Моксі? Чого ти хочеш? Чорт, звичайно працює. Гей, пригажун. О, я все думав, кольки часу тобі спотребиться. Так значить, ти готовий позабавляться? Фу, що за... Думаєш, я порушу довір моїх сябров, переспавши з їх былим, особливо з тим, хто їх так трахав? Я покажу все, що їм подобається у ложку. Згода. Лягчей, блядь! Так. Що великий член? Добре, вилупок, ти настільки дрянну ложку, що сумніваюся, що ти тримав двох красунь. Я ведаю, що ти щось ховаєш. О, нахер ніхто не вмешивается у шлюп МДМ, кроме меня. Пробач, детка, ты не один хер у моим багажнику. Чорт, неудачный жарт. Гей-гей, герой дня! Готовы починать? Чекайте, де Бліц? Здається, він вийшов на вулицю, він сказав, типу, треба подихати. Ті є ще що. Сходіть за їм, і ми почнем. Я хутка, люби. Виглядаєш надто понурим, малий. Сьогодні твоє весілля. Найліпший день у житті. Я не буду. Что это было? Я не могу разобрать гэты скулёж плаксивой сучки. Я сказал, что не буду гэтага рабіць, сэр. Я ўсё жыццё баяўся цябе, але я не адмоўлюся ад адзінага добрага, што ў мяне ёсць толькі, каб ты захаваў сваё далікатнае пачуццё кантролю над усім. Мілі добрая жанчына, лепшая, чым я заслугоўваю. І нічога не палохай мяне больш, чым прычыненне ёй болю. Нават ты. Я сыходжу тут. І калі ты, ці гэты герпесны клоун, паспрабуеце мяне спыніць, ты самы першы даведаешся, наколькі трапна я стаў страляць. Паклапаціся пра іншых. О, Мілі, ти знайшла мяне. Хто твої сябры? Сябры?
Усе тут? Так, не турбуйся, святоша, погнали уже, га? О, ти обіцяв, що тут буде аншлаг. Задоволені? Блять, а то ж. Что отбывается? Гэты спокусливый хер спрабуе жаніцца з Моксі, а ён нават не багаты. Макси! Ці згодны ты, Чазвік Тёрман, узяць Моксі без прозвішча законным мужам? А так. А ты, Моксі, як там, бярэш Чазвіка Тёрмана сваім законным мужам? Сам глядзі, яго просто распірае ад шчасця. Усё замкнёно! Як нам туды потрапіць? Пришпіліся, мілі. Зараз буде Шрек. Я протестую. Хочаш майго мужа? Толькі праз мой блядскі труп! Что за нахер? Гэта просто дамочка! Просто баба! Забейте ее! Бескорыстные головорезы! Что с вами, блядь, не так? За что я вам плачу? Узять яе! Дурные идиоты! Зловить яе! Гая, як же мой... Гэтая дупа моя! До рэчы, варта адзначыць, што час нават не багаты. Праверце яго машыну. Ён цябе шукаў як лашка. Бывайце, лузеры! Мы жанатая сучка. Мілі, дзякуй, што выратавала. Ты дзівосная. Наступным разам просто папярэць мяне, што твой бацька псых. Я разбяруся. Ну, я рада, што ўсё скончылася добра. Прыемна ведаць, што ў нас абодвух праблемы з татамі Мокс Плюс. Я жару вашага былога, хіба не цудоўна? Цяпер мы ўсе трахаліся з адным хлопцам. Час Тёрман. Пераклад Д. Гучка, студыя кавярня. I'm finished.